Закон об амністыі падрыхтуюць да свята перамогі ў другой сусветнай вайне. Добры вечар, шаноўнае спадарства. Галоўныя беларускія навіны ў нашым аб'ектыве. З вами Вітаўт Ціўчык. Запрашаю. Смартфон і камп'ютар толькі з расійскімі праграмамі. Масква хоча прапіхнуць новыя правілы ў ЕАЭС. Мы губляем контроль и над информацией, и над каналами информации, и над носьбитами информации. Газавод Nord Stream 2 падвіс. Што гэта дасць Беларусі? Уся гісторыя ўладарання Пуціна паказвае, што ўсе гэтыя газаправоды ён выкарыстоўвае як сродак палітычнага ціску. Яшчэ не зінтэграваліся, а ўжо як у Расіі. У Магілёве судзяць за дызлайк у інтэрнэце. Если мы будем кожны выказывать свое мнение и в сетях, так что тогда будет? Расійскія праграмы абавязковыя ў вашым мабільніку, тэлевізары і ў вашым камп'ютары. Гэта амаль рэчаіснасць. Сёння ў Маскве ў федэральнай антыманапольнай службе адбылося паседжанне з удзелам экспертаў, дзе разглядалі скаргі суседзяў па Еўразійскім эканамічным саюзе, у тым ліку і Беларусі, на пратэкцыянізм рыхтаванага думай закону аб інсталяцыі праграмаў, пра небяспеку для вольнага рынку і нашай прыватнай інфармацыі, распавядзе Ярослаў Сцешык. Вы толькі купілі мабільнік у афіцыйнай краме, а там ужо стаіць Яндекс.Браузер і Спутнік. А ўсе фатаграфіі маюць копію на серверах у Петербурзе. Узялі новыя ноутбукі працаўнікам на фірму, а там антывірус Касперскі. З гэтым могуць сутыкнуцца беларусы, бо ў расійскай думе распрацоўваюць закон пра абавязковую інсталяцыю расійскіх праграмаў, каб прыняць яго ў студзені. На паседжанні Еўразійскай эканамічнай камісіі закон раскрытыкавалі Беларусь, Кыргызстан і Казахстан, бо папраўкі расійскае заканадаўства закранаюць усю еўразійскую эканамічную прастору і супярэчаць раней падпісаным дамовам. Калі гэта прадукцыя трапіла на тэрыторыю мытнай прасторы, у незалежнасці ад таго, яна трапіла на тэрыторыю Расіі, Беларусі, Казахстана, яна далей ужо ўнутры досыць вольна, свабодна мусіць перасоўвацца. Раней Расія без кансультацыяў з партнёрамі па мытным і Еўразійскім эканамічным саюзе увяла эмбарга на заходнія харчы. Пацярпелі не толькі расейцы. Гэтак бульдозерамі давяць гусей і сыр, якія былі размытненыя ў Беларусі і ехалі ў Казахстан. І вось чарговае абмежаванне ў аднабаковым парадку. Безумоўна, гэта абмяжоўвае свабодны рынок, гэта абмяжоўвае свабодны гандаль, але гэта яшчэ і праблема інфармацыйнай бяспекі. Нават у адпаведнасці з беларускай канцэпцыяй інфармацыйнай бяспекі Рэспубліка Беларусь мусіць кантраляваць інфармацыю, каналы інфармацыі і носьбіты інфармацыі. Папраўкі ў закон, які будуць прымаць пасля святаў, ужо падпісаў Уладзімір Пуцін. Вядома, што ён ударыць па прадукцыі кампаніі Apple, якая ставіць на айфоны і айпады па ўсім свеце толькі ўласныя праграмы. Гэта можа стварыць недарэчны прэцэдэнт, мяркуе Сергей Лаўрыненка. Трэба будзе для адной краіны, якая не вельмі вялікі спажывец, рабіць асобную партыю, то бок і там асобна кантраляваць, каб гэта ўсё было ўсталявана. І яшчэ гэта яшчэ і код не Apple, то бок гэта не прылады Apple, гэта прылады распрацоўшчыкаў з іншага боку. Магчымыя юрыдычныя, карпаратыўныя і праграмныя праблемы патрабуюць дадатковы кантроль з боку вытворцаў і прадаўцоў, а значыць, дадатковыя кошты лягуць на нас, спажыўцоў. Верагодна, яшчэ танней будзе купляць кампутары і смартфоны за мяжой, мяркуе Сергей Лаўрыненка. Але найбольшая пагроза – дзірка ў інфармацыйнай бяспецы не толькі для расейцаў, а для ўсяго Еўразійскага эканамічнага саюзу. Калі вы карыстаецеся любымі прыладамі ці сервісамі, якія распрацаваны ў Расіі, вы мусіце ведаць, што цалкам абсалютна легальна законна ў прававым поле Расіі доступ да вашых дадзеных мусіць быць у любога следчага ці супрацоўніка спецыяльных службаў. Афіцыйна ўсё легальна і карысна. Як распавёў сёння на паседжанні з намеснікамі расійскі прэм'ер-міністр, ён падпісаў канцэпцыю лічбавай аналітычнай платформы прадстаўлення статыстычных звестак. Яна аб'яднае сродкі прававога, метадалагічнага і інфармацыйна-тэхналагічнага забеспячэння, каб без перапынку сабіраць і апрацоўваць усе дасяжныя звесткі.
Гэта дазволіць атрымліваць статыстычныя звесткі літаральна ў онлайн-рэжыме з выкарыстаннем усіх сучасных тэхналагічных рашэнняў, улучна з гэтак званымі рашэннямі ў фармаце вялікіх звестак або Big Data. Лічбавая платформа мусіць аўтаматызаваць усе працэсы стварэння, распаўсюджвання статыстычных звестак, мусіць быць інтэграваная з сістэмамі органаў улады. На справе супраць расійскай кампаніі «Касперскі» Злучаныя Штаты ўвялі вечныя санкцыі, а Еўрапол адмовіўся ад супрацы, бо Касперскі быў замяшаны ў дзяржаўную кампанію кібератакаў і масавай слежкі за карыстальнікамі на захадзе. Літоўскія службы бяспекі высветлілі, што Яндекс.Таксі збірае і дасылае інфармацыю, якая не датычыцца перавозкі і можа пагражаць нацыянальнай бяспецы. Нават папулярная праграма FaceApp, створаная ў Санкт-Петербурзе, была заподозраная ў зборы фота для невядомых мэтаў. Ярослаў Стешык, Белсат. На гэтым фоне першы віцэ-прэм'ер Беларусі Дмітрый Крутой на прыёме ў амбасадзе Расіі ў Менску заявіў, што ўзгадненне гэтак званых дарожных мапаў аб інтэграцыі будзе гатовае цягам бліжэйшых, цытата, 2 ці 3 дзён. Нагадаем, што грамадскасць дагэтуль не ведае зместу гэтых дакументаў і з розных крыніцаў даходзяць спрэчныя звесткі аб глыбіні гэтай інтэграцыі. А ўлады працягваюць выстаўляць рахункі актывістам за пратэсты супраць такога стану рэчаў. Амаль 1150 рублёў штрафу. Суд Кастрычніцкага раёну горадні пакараў Мікалая Саляніка за ўдзел і заклік да ўдзелу ў акцыі за незалежнасць Беларусі. На знак нязгоды з гэткім рашэннем Салянік парваў беларускую канстытуцыю ў зале суда. Этим я показал, что власть не уважает не только граждан, нас с вами, но и даже, как я ее обычно называю, свою кастрированную Конституцию. 20 снежня 4 удзельнікаў гарадзенскай акцыі ўжо пакаралі буйнымі штрафамі. Гэтак Сергей Вераймеенко мусіць заплаціць дзяржаве 765 рублёў. Вадзім Саранчукоў амаль 640. Ежы Грыгенча і Уладзімір Арцыман па 250 рублёў кожны. Актывісты, дарэчы, не атрымлівалі позваў у РУС для складання пратаколаў. Праваахоўнікі проста затрымалі іх раніцай каля пад'езда. Таксама сёння стала вядома, што арганізатара менскіх антыінтэграцыйных пратэстаў Паўла Севярынца зноў будуць судзіць. Гэтым разам за заклік да ўдзелу ў першай акцыі, што мела месца 7 снежня ў сталіцы. Раней палітыка пакаралі за ўдзел у менскіх акцыях 7 і 8 снежня 15 сотнямі арышту. Аднак гэтак і не адвезлі ў изолятар. Напярэдадні каля 10 маладзёнаў мітынгавалі за незалежнасць у цэнтры Ліды. Газавод «Паўночная плынь-2» меўся пачаць працаваць ужо на пачатку 2020-го, але праз санкцыі ЗША будаўніцтва прыпынілі. Як Расія будзе пастаўляць на лета газ у Еўропу і ці выйграе ад гэтага нашая краіна, разбіралася Наста Кахановіч. Усе тры судны кампаніі «Олсіз» пакінулі Балтыйскае мора. Паводле прэсавай службы група караблёў будзе расфармаваная. Гэтак швейцарская кампанія адрэагавала на амерыканскія санкцыі, прынятыя ў пятніцу ўвечары. «Олсіз» практычна адзіная кампанія, якая можа будаваць такі газаправод. І ў іх нашмат болей бізнесу ў Еўропе і яшчэ болей бізнесу ў Амерыцы. Калі б не санкцыі, кампанія б скончыла будаўніцтва газаправоду ўжо ў студзені, а пакуль 130 кіламетраў трубы засталіся недабудаваныя. Подобные санкции являются неприемлемыми для нас. И мы, конечно же, надеемся на то, что даже подобные шаги не станут препятствием для завершения строительства этого важного проекта. «Газпром» мае ўласнага трубапракладніка, аднак паводле ацэнкі расійскага выдання «Камерсант» праз санкцыі ўвядзенне газаправоду ў шыхт можа затрымацца на некалькі месяцаў. «Паўночную плынь-2» Расія спяшалася дабудаваць да сканчэння дамовы на транзіт газу праз Украіну 31 снежня. У выпадку, калі Расія і Украіна не падпішуць кантракт на газ, гэта можа азначаць пэўнае павелічэнне паставак праз Беларусь, але не вельмі істотнае, бо Беларусь не можа замяніць асноўныя накірункі еўрапейскіх газаправодаў.
Магутнасць газаправоду «Дружба», што ідзе праз Беларусь, у разы ніжэйшая. Апроч таго, паводле эксперта, Расія і Украіна заключаць кантракт найбліжэйшымі днямі, бо протакол аб транзіце ўжо падпісаны. Расія не гатовая губляць не толькі спажыўцоў газу, але і пазбаўляцца моцнага рычагу ўплыву. Уся гісторыя ўладарання Пуціна паказвае, што ўсе гэтыя газаправоды ён выкарыстоўвае як сродак палітычнага ціску. Але ЕС прыняў шэраг дакументаў, каб абмежаваць гэтыя гульні. Напрыклад, каб пазбегнуць манаполіі, газаправоды не мусяць належаць кампаніям, якія і здабываюць і прадаюць газ. Гэтак адбываецца ва Ўкраіне. Там газ ідзе праз уласны газаправод. Беларусь жа прадала Белтрансгаз Расіі яшчэ ў 2011 годзе. Таму Беларусь не зарабляе зараз на транзіце на газ. Адзінае, што Газпромтрансгаз Беларусь, які з'яўляецца беларускім суб'ектам, хаця ягоны ўласнік 100% Газпром, плаціць падаткі. Аднак большасць падаткаў налічваюцца за кошт нацэнкі на продаж газу Беларусі. Кантракт на транзіт газу праз нашу краіну сканчваецца таксама 31 снежня. Але ў адрозненне ад Украіны пра падпісаныя дакументы пакуль не паведамляецца. Наста Каханович, Белсад. І да іншых важных тэмаў. Сёння скончыўся 14-дзённы арышт даверанай асобы былога кандыдата ў дэпутаты Стася Шашка. Пётр Маркелаў трапіў пад арышт праз тое, што патрабаваў сумленна і адкрыта пералічыць галасы на выбарчым участку. Цяпер маладзён на свабодзе, але неўзабаве яго чакае новы суд. Гэтым разам за ўдзел у акцыі за незалежнасць Беларусі. Падрабязней Ксенія Тарасевіч. Сустрэць актывісты каля цэнтру ізаляцыі правапарушальнікаў у Менску сабраліся каля 20 чалавек, але Маркелава выпусцілі на 2 гадзіны раней, чымся меліся. Адразу пасля выхаду на волю актывіст распавядае, што цяпер адчувае сябе добра, але пачаўся адміністратыўны арышт з ціску. Меня закінулі ў такую спецыяльную камеру, дзе знаходзіліся бяздомныя людзі. Яны былі вельмі брудныя, былі там вельмі антысанітарныя умовы, то бок у аднаго чалавека былі вошы, то бок педыкулёз. І там знаходзіцца было немагчыма ў той камеры. Пятро паскардзіўся на жорсткія ўмовы ўтрымання і запатрабаваў адваката, але таго не пускалі 3 дні. Разам з праваабаронцамі Маркелаў будзе скардзіцца на умовы ўтрымання. Отправлена жалоба в санстанцию, также с просьбой провести проверку антисанитарных условий в центре изоляции правонарушителя. Но и мы активно уже обжалуем недопуск адвоката, это нарушение права на защиту. Актывіст лічыць, што ягоны прысуд – гэта спосаб для ўладу паказаць, што будзе адбывацца з незадаволенымі фальсіфікацыямі. Лукашенко ж пасля гэтых выбараў сказаў, што ўсіх, хто маіх людзей вымушае стрэсаваць, іх трэба пакараць. Вось і выбары для сістэмы гэта стрэс, і калі выбары прайшлі, ўжо з'ехалі ўсе назіральнікі, ўжо можна паказаць, хто тут гаспадар. Сябры Пятра з ініцыятывы «Моладзевы блок» падтрымлівалі актывіста. Яны зладзілі талаку салідарнасці, на якой калектыўна адпраўлялі паштоўкі да лісты яму. Збіралі сродкі, разам з праваабаронцамі хадзілі па інстанцыях. Моладзевы блок, так сказать, сваіх не кідае, вось, і гэта неадэкватна ўвогуле, што чалавека пасадзілі на 14 сотняў ні за што. Пятро Маркелаў быў асуджаны на 14 сотняў 9 снежня за тое, што падчас назірання на перадвыбарчым участку патрабаваў пералічыць галасы. Тады яго брутальна затрымалі міліцыянты, а пазней абвінавацілі ў хуліганстве і непадпарадкаванні службовай асобе пры выкананні. Ужо праз 4 дні 27 снежня Маркелава чакае новы суд за актыўны ўдзел у акцыі супраць інтэграцыі з Расіяй, якая адбылася 7 снежня. Тым не менш, актывіст не губляе надзеі сустрэць новы год на волі. Ксенія Тарасевіч, Белсад. Дрыбінскі раённы суд аштрафаваў мясцовага актывіста за дызлайк у сацыяльнай сетцы «Аднакласнікі». Андрэя Юркова прызналі вінаватым у распаўсюдзе экстрэмісцкіх матэрыялаў, хоць ён толькі паставіў сумны смайл на чужы пост. Што гэта быў за допіс, глядзіце ў матэрыяле Вольгі Васильевай. Судовая справа аб распаўсюдзе экстрэмісцкіх матэрыялаў. Такое паседжанне сёння прайшло ў Дрыбінскім раённым суде. На лаве падсудных мясцовы палітык і бізнесовец Андрэй Юркоў. Я адрэагаваў на адзін з пастоў, дзе быў пазначен фашистский стяг и советский стяг. И написано, под фашистским стягом загинуло 35 миллионов советских громадян, под советским 60 миллионов. Это можно спрачаться более-менее, але ж масштабы жахлівыя. 26 верасня Андрэй Юркоў паставіў на гэты мем у аднакласніках свой дызлайк. То бок з магчымых эмоцыяў
рэакцыю ён абраў сумую. Алгарытм сацыяльнай сеткі падцягнуў пост у стужку Андрэя. На яго склалі адміністратыўны пратакол за распаўсюд інфармацыйнай прадукцыі, улучшаны ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. В списке экстремистских материалов имеется полотно красного цвета с фашистской символикой. А у Андрея размещена картинка. Полотно красного цвета с фашистской символикой – это знамя, это флаг, матерчатый, который не имеет никакого отношения к Андрею. Адміністратыўную справу супраць Андрэя, якую распачаў старэйшы інспектар МУС Магілёўскага аблвыканкаму Пугачоў, усё ж такі давялі да суда. У жыхароў Магілёва гэта выклікала непаразуменне. То что-то непонятное такое, очень несуразное, как это. Я думаю, что многие дизлайкнули бы. Если мы будем кожно выказывать свое мнение и в сетях, так что-то да будет. Высказать свое мнение, личное свое мнение о том, что как он к этому относится, плохо или хорошо, я думаю, каждый человек имеет на это право. Падобна на тое, што і суддзя Дрыбінскага районнага суда Барыс Пігаль першы раз сутыкнуўся з такой справай. Вы хоть говорите, что не разбираетесь, толком не разбираетесь в этих вопросах? Я разбираюсь в них еще меньше. І ўсё ж такі вынес абвінаваўчы вырак і наклаў на Андрэя Юркова штраф памерам 10 базовых велічыняў без канфіскацыі маёмасці. Вы разумееце, все ж таки гэта патрэбна пэўная мужнасць з боку суддзі, з боку суда, разумееце, каб все ж таки ідти не дзейнічаць при разглядзе справы не по тэлефоннаму праву, а по закону. На думку прысутных у зале суда, справа была звязаная зусім не з дыслайкам у аднакласніках. Ну, гэта абсурд, не інакш. І я за гэтым бачу толькі палітычную матывацыю, каб менавіта актывіста у Дрыбіні асудзіць і паказаць іншым людзям, што вот глядзіце, што будзе і з вамі, калі вы раптам выкажаце сваё меркаванне. Праваабаронца Барыс Бухель нагадвае, што на мінулых выбарах Андрэй Юркоў ішоў кандыдатам па горадскай выбарчай акрузе і нават атрымаў 7,3% галасоў паводле афіцыйных вынікаў. Лукашенко выступает с яростной речью, что, мол, по поводу активности наблюдателей, что мы им головы сворачиваем, руки повыворачиваем. Вы знаете, какая у нас милиция? И буквально через 2 дня этот рапорт. Праваабаронца раіць Андрэю абскарджваць рашэнне Дрыбінскага суда ў найвышэйшай інстанцыі і, калі спатрэбіцца, ісці ў камітэт правоў чалавека. Ольга Васильева, Белсат. Каляды – гэта не толькі свята поўнай радасці, але і нагода падарыць радасць тым, каму яе найбольш не стае. Гэтак на ўсходзе ўкраіны, на тэрыторыі, ахопленай вайной, дзеткі таксама маюць магчымасць адчуць свята, дзякуючы неабыякавым людзям. Ян Вярбіцкі. Ты што хацеў? Каб прывезці гэтаму дзіцяці падарунак, каляднаму чараўніку давялося пераадолець небяспечны шлях, разбураныя дарогі, блокпасты і вайну. Група украінскіх валанцёраў з Харкова дорыць дзецям Луганшчыны калядны цуд. Яны збіраюць лісты да Деда Мороза і спаўняюць дзіцячыя мары пры падтрыманні неабыякавых людзей. У нас 1254 ребенка всего в базе на данный момент на адресные подарки. Дарители нашлись 715, а осталось 539. Вот. То есть мы еще в процессе поиска волшебников. Валанцёры кажуць, што часцяком падарункі для гэтых дзетак маюць не толькі забаўляльнае значэнне. Некаторыя рэчы сапраўды неабходныя ў жыцці. Дзеці – гэта дзеці. Яны хочуць цацкі, яны хочуць розныя гаджеты, яны хочуць ровары. Ёсць некаторыя паселішчы, напрыклад, Крымскае, дзе няма аўтобуса. Проста няма аўтобуса. І ровар – гэта сродак транспарту. Але далёка на ім усё роўна не заедзеш, бо блокпасты. Мы павінны разумець, якое дзяцінства ў гэтых дзяцей. Вайна на ўсходзе ўкраіны цягнецца ўжо 4 гады. Это ўзрост некаторых дзяцей, прысутных на свяце. Он не знает, что такое мир. Ад гэтага яшчэ больш важная праца калядных валанцёраў. Яны кажуць, што сваёй дзейнасцю хочуць паказаць дзеткам небяспечнага рэгіёну. Мары могуць збывацца. Ян Вярбіцкі, Белсат. Грымяць колы, звон звініць і сыплюцца віншаванні. Сёння Аліварыя і арт-сядзіба запусцілі ў Менску бясплатны калядны трамвай. На адзін дзень праехалася ў незвычайным вагоне і Марыя Арцыбашава.
Трамвайчик, які завязе тебе ў казку. Хіба гэта не цуд? І гэты цуд на адзін дзень ператварыўся ў жыццё. Навагодняя атмасфера, калядныя песні, віншаванні, аб'явы ад беларускіх артыстаў. І гэта ўсё для стварэння святочнага настрою. Упрыгожаны гірляндамі, сцяжкамі, яскравымі налепкамі. Калядны трамвай пусцілі з раніцы маршрутам з метрака Бядулі возера. Сёння гэтым шляхам і гэтым трамваем можна было праехаць без білету. А можа нам яна гарэлачкі купіць. Каб паказаць беларусам, што ёсць беларуская мова, каб паказаць беларусам, што ёсць бясплатныя калядныя цуды, што не проста ехаць з такімі сумнымі тварамі на працу, што можна усміхацца. Мы рэальна гэта бачылі. Пасля ж 15-й гадзіны арганізатары зладзілі ў трамвайчыку віншавальны канцэрт калядкі з падарункамі ад Алеварыі. Трапіць на яго можна было, прайшоўшы квіз у Інстаграме, які запусцілі ў мінулую пятніцу. Я сама калядовала очень много лет в другом формате, таком по избах. А теперь мне нравится, как это в городском формате превратилось в такое чудо, небольшое чудо в трамвайчике. Эмоции только позитивные, бо я только в детстве некалі с семьей калядовали поміж суседзямі, а так у городе ніколі не бачила, калі гэта яшчэ і трамвай, вельмі цікава ўвогуле паназіраць. Гэта вельмі незвычайна. Вельмі пазітыўныя эмоцыі, шмат людзей, усе вясёлыя, радасныя. Гэта ўжо не першая імпрэза арт-сядзібы, якую ладзяць у менскіх трамваях. Яшчэ сёлета да Дня Святога Валенціна па сталіцы ездзіў трамвай для закаханых. Таксама ладзіліся гістарычныя экскурсійныя паездкі. І гэтая імпрэза хіба ў самым рамантычным відзе транспарту не апошняя, як абяцаюць арганізатары. Шаноўныя беларусы, з калядамі і Новым годам. Я ад сябе пажадаю цудаў і незалежнасці. Мара Арцыбашева, Белсад. Спадарства. Наперадзе прагноз надвор'я, пасля чаго размова Віталя Цыганкова з Валерам Каліноўскім, журналістам і аўтарам кнігі «Дзеці Францыі. Гісторыі сем'яў, якія паверылі Сталіну». Валер Каліноўскі распавядзе пра лёсы больш як 3000 беларусаў ды іхных сваякоў, якія ў свой час паддаліся на савецкую прапаганду і вярнуліся на радзіму, праз што і пацярпелі. У мяне на сёння ўсё. Для вас працаваў Вітаў Ціўчык. Au revoir.